Усім прывітанне, з вамі Ілля, гэта чарговы выпуск Чарп-2 канала. І як заўжды караценька, што цікавага адбылося на мінулым тыдні. На мой погляд, нічога цікавага не здалося, акрамя статыстыцы, якая показала ў пятніцу, што рынок працы ў ЗША застаўся моцным, і гэта падштурхнула, я спадзяюся, маё разуменне, што на гэты конт усе акцыі пачалі падаць. Таму што гэта значыць, што нафта даражэйшая і ФРС застанецца яшчэ нейкі час жорсткімі і не будуць зніжаць стаўку, хаця пасля змены Джэрэмі Пауэла можа гэта ўжо і не так. Ніхто не ведае. Паглядзім, што будзе ў будучыні, таму на гэтым, што цікавага засталося з навінамі, усё. Коротенька лаяўт. Як заўжды, два таймфреймы. Тыднёвы, стратэгічны і тактычны дзённы. Справа знізу комбо SMA індыкатар, чорная лінія MACD, аранжевая лінія сігнальнай лініі MACD і індыкатар SMA. Зялёныя слупкі растуць, чырвоныя падаюць. І асноўны графік, дзве злізгальныя сярэднія, павольная сіняя, хуткая чырвоная. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону заключную паміж двумя гэтымі сярэднімі. І на адлегласці ад павольнай злізгальнай сярэдняй выбудаваны канал, чорная лінія на адлегласці 3 ATR. І колер свечак — гэта імпульсная сістэма Элдер. Чырвоныя падаюць, не падаюць, а чырвоныя забараняюць купляць, сінія нічога не забараняюць, зялёныя забараняюць прадаваць. На гэтым коротенька ўсё. Як я і анансаваў у мінулым выпуску, што з гэтага выпуска я жадаю больш удзяляць часу для аналізу сделак, якія робіць зараз робот. Таму я выдаліў шмат сімвалаў, аставіў нейкія асноўныя, на мой погляд. Я недоўга фільтраваў гэты ліст, проста штосьці выдаліў, штосьці засталося. І тады можна пераходзіць да аналізу, а потым да аналізу сделак, што адбылося. Я паглядзеў код, што адбылося на мінулым тыдні, і зараз я ведаю дакладна, што робіцца, і тады будзе ў мяне менш пытанняў. Усё, паляцелі. Першы графік гэта і апошні. Хто жадае мець таксама такі ж лаяўт, то можна проста знайсці індыкатары Chart-Padawan, і можна ўзяць два індыкатары і таксама карыстацца. Усё, першы сімвал — гэта еўра-долар. Можна заўважыць, што карэкцыя па MACD ўжо ідзе недзе ў мінусовую зону. Чырвоны колер, купляць не трэба на абодвух таймфреймах, і ўжо танна, што датычыцца еўра-долар. Таму пакуль што нічога не бачна. Еўра падае на гэтым тыдні. Магчыма, таксама гэта звязана з статыстыкай у ЗША, што США можа будуць не толькі не зніжаць, а таксама павышаць. Але са зменай ФРС я не ўпэўнены, што засталася гэта выдзержка, так казаць, у ФРС. Калі наступнае заседанне мы паглядзім, як яны прагаласуюць і якія будуць каментары. Пакуль што рана штосьці рабіць. Але на еўра-долар гэта ўсё. Ідзем далей. Цікава, што адбылося з S&P. Гэта тыдзень закрыўся падзеннем глыбокім апошнім. Апошняе было гэта недзе ў сакавіку. Падзенне, і зараз будзе таксама нейкая карэкцыя. Зараз яшчэ дорага на тыднёвым, танна на дзённым. На жаль, паттерна ніякага не бачна. Таму таксама пакуль што нічога не робім. Таксама выглядае і NASDAQ. Буйны тренд. Зараз падзенне на тыднёвым, на дзённым. Тут можна было б казаць таксама, што паттерн без правага плеча. Ці ён ёсць тут? Не, няма, ўсё ў мінусовай зоне. Не было. І зараз цана закрылася ніжэй гэтага ўзроўня, што паказвае, што гэта
можа быць сапраўдная дывергенцыя. Можна пазначыць, што яна не супервыразная, але калі так глядзець, то сапраўды гэта можа быць разварот трэнда. Пакуль таксама нічога рабіць не трэба, таму што прадаваць, калі искаць, шукаць магчымасць на наступным тыдні недзе на ўзроўні 29 550, напрыклад, крыху вышэй. DAX таксама з усімі індексамі ідзе ў ногу. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, і таксама падзенне на апошнім бары ў пятніцу. Нічога пакуль што казаць нельга, ідзем далей. Гонконг. Па Гонконгу і была гэтая карэкцыя па MACD, таму яна і продаўжаецца. Зараз чырвоны колер, танна таксама пакуль што нічога не робім. Японія. Па Японіі быў буйны тренд, рос, і зараз пачынаецца карэкцыя, магчыма, па MACD. Але нельга казаць, што здесь нейкая дывергенцыя. Можна казаць, што гэта ўстойлівы тренд. MACD ўсё вышэй і вышэй. Можна чакаць, што яно дайдзе да зоны каштоўнасці і адпрыгне і пойдзе вышэй. Біткоін. Біткоін, як я і гаварыў на гэтым тыдні, падаў ніжэй. Сыходны тренд, танна, чырвоны колер на абодвух графіках танна, але ўжо сіні колер на дзённым. Гуляе некалькі пін-бар, што можа быць нейкі адскок да зоны каштоўнасці на адметку 68, можа быць 70, але я яшчэ не бачу паттерна для развароту. Я б чакаў, што, як я і гаварыў яшчэ раней, год таму, што недзе да ўзроўню 35 яно можа падаць. Пакуль што нічога не бачна, што б гэтаму не спрыяла. Золата, узыходны тренд, таксама карэкцыя, падзенне, MACD яшчэ далёка да нуля, таму яшчэ некалькі тыдняў можна чакаць, нічога рабіць не трэба. Срэбра. Па срэбру таксама штосьці такое. Чырвоны колер, быў узыходны тренд, але апошняя свечка закрылася ніжэй зоны каштоўнасці. Таксама чакаем карэкцыі да нуля ці ніжэй. Медзь, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Узыходны тренд можа зламіцца, можа быць нейкая дывергенцыя, але крыху рана, каб аб гэтым гаварыць. Таму пакуль што ідзем далей. Палладіум. Палладіум, сыходны тренд нейкі пачаўся на тыднёвым графіку. І зараз вельмі танна на абодвух. Таксама пакуль што паттерна ніякага не бачна, прабіты новыя ўзроўні, будзе падаць, таму чакаем далей, нічога не робім. Прыродны газ. Па MACD выглядае добра, што сігнальная лінія перасекаецца з лініяй MACD, закрылася вышэй зоны каштоўнасці, крыху дорага, але выглядае так, як спрабую вярнуцца ў узыходны тренд, але, на жаль, гэты ўзровень нейкі не дае гэтага зрабіць, пакуль што таксама нічога не бачна. Нафта, па нафце, як я і гаварыў, магчымая дывергенцыя тут адбылася, і зараз яна будзе падаць. І што недобра, што сложна, цяжка знайсці гэты ўзровень. Па 98 была выдатная магчымасць на гэтым тыдні, калі хто хацеў прадаць. Але я нічога не рабіў. Зараз таксама танна, чырвоны колер. Чакаем, што нафта будзе падаць. Робуста. Кава. Сыходны тренд, танна, чырвоны колер. Таксама пакуль што нічога не бачна. Ёсць нейкі ўзровень, ёсць нейкія магчымасці для дывергенцыі, але ўсё-такі яшчэ не адбылося нічога. Кава арабіка, сыходны тренд, таксама танна, чырвоны колер, пакуль што таксама нічога не робім. Какао. Сыходны тренд, таксама танна, пачынаецца разварот, ці, як гэта казаць, яшчэ не адбылося разварота наверх, яшчэ сыходны тренд, там таксама пакуль нічога.
Apple узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Выглядае як магчымая карэкцыя да зоны каштоўнасці, але пакуль што дорага, таму чакаем. Amazon узыходны тренд, падзенне таксама на гэтым тыдні ў пятніцу. Окей у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым. Я б чакаў крыху ніжэй нуля MACD, пакуль што рана купляць. Google, ён жа Alphabet. По Google не адбылося добрага падзення на гэтым тыдні. Усё ж такі ў зоне каштоўнасці па 355 ужо адкупаюць, можна заўважыць на гэтым узроўні. Зараз MACD высока, могла бы быць нейкая дывергенцыя, калі б перабіў бы гэты ўзровень 350. Тады можна было б казаць, што магчымая дывергенцыя будзе падзенне, але зараз нічога не бачна і дорага на тыднём, таму ідзем далей. Мета сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, пакуль што тоже нічога не бачна. IBM пачынаецца узыходны тренд, зараз дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога. JP Morgan Chase, нейкі флэт апошні час, карэкцыя па MACD, зараз ужо дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама далей. TNT Telecom, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Пака не бачна ніякай дывергенцыі, таму таксама гэтая дывергенцыя бачна, што не апраўдалася, прабілася ніжэй, ідзем далей. SML Holding, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, амаль што окей на дзённым, таксама пакуль паттерна не бачна. Я б чакаў карэкцыю, што ўсё гэта, што звязана з чыпамі, можа падздуцца крыху. CD Projekt, сыходны тренд, танна на абодвух, пака таксама нічога не бачна. Nintendo, я трымаю гэту акцыю. Сыходны тренд, дывергенцыя не адпрацавала, зараз таксама пакуль што нічога не бачна. Танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, можна далей. Буйнае падзенне па Nokia на гэтым тыдні таксама. Але, як я гаварыў, тут нейкая манія, за узроўнем гэтым 3 ATR я адказваю што-ліба рабіць, таму проста глядзім, што яно калісьці вернецца ў гэты канал прыблізна да адметкі 12, тады можна штосьці аглядаць. Erste Group Bank, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Tapestry у зоне каштоўнасці на тыднёвым і на дзённым, але MACD падае на тыднёвым, я б чакаў нейкую карэкцыю яшчэ некалькі тыдняў. AppView я трымаю, выглядае так. Здесь MACD перасеклося сігнальнай лініі на тыднёвым графіку, апошняя свечка закрылась вышэй. Выглядае як вяртанне к узыходнаму тренду пасля гэтай карэкцыі, можна трымаць далей, хто трымае. Кванты сервіс, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, танна на дзённым, але MACD вельмі высокая, б чакаў карэкцыю, нічога б не рабіў. Walmart, узыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, і карэкцыя па MACD выглядае, што дайшла да гэтых узроўняў, дзе яна найбольш бывае, і на наступным тыдні можна пазначыць Walmart на пакупку. Broadcom, падзенне на гэтым тыдні, добрае падзенне, надо казаць, калі глядзець гэты пік. Амаль што 500, і зараз 385, можна казаць, што з піку гэта колікі, матэматыка, 23% пала акцыя. Што добра у тым сэнсе для пакупак, але гэта выглядае так, што можа быць дывергенцыя па MACD, да, па OSMA нельга так казаць. Але гэта выглядае так, што на гэтым тыдні была справаздача, яна была лепей, чым чакалася, але інвестары адчулі нейкую крыўду, штосьці, яны чакалі яшчэ больш. І зараз весь сектар, што датычыцца шаі, можа падаць. Таму паглядзім. Зараз танна, але крыху рана, каб купляць. Global Markets на гэтым тыдні таксама падаў, як можна заўважыць.
Я прыблізна на гэтым узроўні і закрыў, таму што гаварыў, на мой погляд, гэта ўжо вельмі дорага. І таймінг папасць гэта цяжка, але што сказаць. Навогуле некалькі тыдняў ці 2 месяцы можна адкупіць пры жаданні на гэтым жа ўзроўні, але выглядае так, што зараз пачынаецца гэтая карэкцыя, нічога рабіць не трэба. MC Kesson, сыходны тренд, там на тыднёвым крыху дорага на дзённым, сам пакуль нічога не бачна. І Lilly and Company, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, расце, добра. Nvidia, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, там на дзённым таксама. Я б чакаў карэкцыю па MACD, пакуль што нічога не роблю. Philip Morris. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Я глядзеў неяк як на канал, што будзе спуск недзе да ўзроўню 150 і 185, гэта недзе гэты канал, і калі наверсе прадаваць, калі на нізу купляць, таму нічога пакуль што. Нямецкі ціліком, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога не робім. І Oracle, узыходны тренд, таксама падзенне, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, пакуль што так. І зараз мы перайдзем да самага, не магу казаць, што цікавага для ўсіх, але для мяне гэта аналіз сделак, якія адбыліся. Я хачу пачаць спачатку, дрэнна сфармуляваў, але як ёсць. І зараз першае, што было ў маёй базе даных, гэта сделка. Не ведаю, што як, але я жадаю проста пазначыць, каб потым было лепей глядзець. Што я маю ў маёй базе? Напрыклад, час, калі з'явіўся сігнал, і, магчыма, ён быў фальшывы, напрыклад, ці не, пагэтаму я жадаю пазначыць усё, размеціць, і потым будзем глядзець, як што адбылося. 10 сакавіка быў сігнал, выглядае добра на самой справе. І 10 сакавіка ён жа быў і адкрыты. То есть гэтая свечка ў дынамікі была сіняй, штосьці адбылася, і пазіцыя была на продаж. Яна пратрымалася недоўга, таму што стоп-лосс быў 15. Можна аргументы? Так, не бачу. Риск, размер, цена, стоп-лосс. Стоп-лосс был 15.76. І таму ён адразу быў выбіты на наступны дзень. А take profit неяк уніз, але гэта не мае сэнсу. Вось гэтая сделка, якая адбылася. Што можна казаць? Паттерн быў добра знайдзены, але таймінг неяк не папаў, таму што быў яшчэ рост па MACD, і толькі потым, пасля гэтага пін-бару, было б добра прадаць. І так, штосьці я дрэнна зрабіў. Чаму я ж збіў? Я убіў, вось якая планавалася сделка, калі б усё было добра, што тут прадалі. Цена адкрыцця 14.18.
Прабачце, што гэта неяк сумбурна адбываецца, але гэта лайф. Як заўжды, ён такі павінен быць. Вось як планавалася, што здесь мы адчынілі гэтую сделку. Калі б не выбіў стоп-лосс, мы бачым, што ён быў, трэба было кудысьці сюда ставіць, калі б вачамі гэта ўсё рабілася, а статыстычна стоп-лосс робіцца кароткім і чакаецца недзе ўніз. І калі б гэта зрабіць пасля гэтага свечцы, яшчэ раз зайти ў гэтую сделку недзе здесь, магло быць вельмі прыемна са стоп-лоссом недзе здесь, і яно б дайшло амаль што да тэйк-профіта. Але гэтага не адбылося, таму окей. Наступны ідём далей. Сделка. Не ведаю, трэба, магчыма, таксама пісаць тэкст, што гэта першае у базе даных, каб я потым мог неяк зручна знаходзіць гэта ўсё. Магчыма, трэба крыху больш. І колер, магчыма, красны, блакітны, ці сіні не выразна, штосьці другое. Ці жоўты нейкі. Окей. Так мне спадабаецца крыху. Будзе бачна, што адбылося. Так. Далей. Гэта было на дзённым таймфрейму. Так. Зараз я не бачу чат. Калі хтосьці напіша, я гэтага не бачу. Так. Сам спрабую напісаць штосьці ў чат. Так, чат бачны. Зараз акенца. Windows. Усё, пагналі, як гэта гаворыцца. Наступная сделка. Першая сделка выглядае добра. Усё як таго патрабуе. Наступная сделка. Адбылася таксама 10 сакавіка. Але на таймфрейму 4 часы. Гэта была пакупка. Таксама пазначым. І пазначым, што адбылося. Лонг. На якіх узроўнях і што. Так, адкрыццё. $4.89. Окей. Стоп-лосс. $4.79. И тейк 8.26. Цікаво. Штосьці
Штосьці пайшло не так, на мой погляд, таму што не туды паглядзеў. 5,56. 5,56 выглядае. Што адбылося? Патэрн быў знойдзены. Выглядае як окей, на мой погляд. Потым купілі, атрымалі стоп-лосс. Всё законна. Нічога дрэннага робат не зрабіў. Наступны тыкет. Штось мне не спадабаецца гэтая акцыя. Але што рабіць? 3. Так, 12 сакавіка. Магчыма, не лепшага ўзяў. Магчыма, гэта навогуле не гэтая акцыя. Ці супадае цана адкрыцця? Не супадае. Таму гэта не яно. Тады ідзем далей. ID3 адсутнічае для аналізу. Так, таксама 12 сакавіка адбыўся сігнал на 4 гадзінах. На пакупку. Выглядае окей, на першы погляд. Гэта адбыўся сігнал, але куплялі мы 17 мая па 17 сакавіка. 29-24. $29.24. Стоп-лосс 28.58. Тейк 34.33. Што адбылася? Адбылася, як гэта часта бывае, што патэрн быў добры. Ідзея таксама. Магчыма бы яно і ўсё адработала. Можна заўважыць, што праз 2 месяцы, але крыху таймінг не папаў. Адпрацаваў са стоп-лосам, але навогуле, на мой погляд, добра знойдзены патэрн, добрая точка для ўвахода. Калі быў бы крыху буйнейшы стоп-лосс, маглі б атрымаць тэйк-профіт. Але навогуле, калі аглядаць рынак, што на гэтым месцы ён находзіць патэрн, і потым гэта амаль што дно, выглядае супер, на мой погляд. Таму ідзем крыху далей. Мы не напісалі ID. Што гэта быў? ID4. Так, потым ідзе наступная акцыя. І
Па ёй мы ўжо рабілі здзелку, і яшчэ была адна спроба 17-го. Мгм. Што я плохо зрабіў, што я не пазначыў дакладна, калі быў стоп-лосс. Зараз таксама быў стоп-лосс. Было адкрыццё па 4,82. Потым 4,69. І тейк-профіт 5,49. І таксама пасля некалькіх свечак быў атрыманы стоп-лосс. Гэта ID5. Цікава, знойдзем ли мы па гэтаму же сімвалу час, калі мы... яно будзе заўжды падаць. Тады гэта дрэнна, калі мы будзем спрабаваць бясконца. Окей, наступны тыкет. Час сігналу 24 сакавіка і таксама адкрыццё 24 сакавіка. 4 часы. Так, вот гэты паттерн. Самае выглядае прыемна. Што адбылося? Была пакупка. Калі 24 была і пакупка. Недзе здесь. І на якіх узроўнях трэба глядзець. 75.31 приблизно. Так, далей стоп-лосс 73.65. Як можна заўважыць, робот робіць вельмі караценькія стоп-лоссы, і тейк-профіт быў 86.76. Але сделка была закрыта крыху раней па стоп-лоссу 27-го. Стоп. Адразу была закрыта. Штосьці гэтыя кароткія стоп-лоссы выглядаюць не лепшым чынам, але, магчыма, мы яшчэ не дайшлі да таго часу, калі яны выглядаюць добра. Таксама крыху штосьці пайшло не так. Маю на ўвазе, што на гэтым графіку выглядае амаль што не было гэтага стоп-лосса, але ён быў відавочна з-за спрэда, і гэтую сделку выбіла. І потым яно расце. І яно б дайшло да нашага тейк-профіта. Гэта сделка была б добрая, вельмі добра.
Але як гэта ёсць у тэорыі, калі ты тэстуеш бэктэсты, гэта адно, на практыцы гэты спрэд выбівае гэты стоп-лосс, і ты не атрымліваеш прыбытак. Але нічога дрэннага не здалося. Далей ідзём. Наступны AD7. Што адбылося тут? Таксама 24 сакавіка быў сігнал, і таксама ён быў адразу адкрыты. Мгм. Так, гэта выглядае. Ці не так? Тут я сама на глаз не ведаю, што верагодней усяго адбывалася. Таму што тут, магчыма, быў выбух наверх, адна свечка. Гэтыя даныя не заўжды супадаюць з тымі рэальнымі данымі, якія я карыстаю для таргоўлі, таму, магчыма, гэта было неяк так. Маё меркаванне на гэты конт. Ці яно можа быць... Не, 24-го. Не. Я чакаў, што гэта было так. І потым была адкрыта пазіцыя лонг 24-го. Так, открытие 24.89. Стоп-лосс 24.33. И take profit 27.35. Так. И эта сделка была закрыта 27-го по стоп-лоссу. О, не ведаю, гэта настолькі цікава выглядае, колькі пікселей, што яшчэ раз сделка закрылася по стоп-лоссу, хаця, калі паглядзець, вельмі добра быў знойдзены таймінг і паттерн, каб купляць. Але што зрабіць? Трэба пазначыць ID7. Але паттерн знойдзены, стоп-лосс быў выбіты, нічога дрэннага не... Take profit быў бы дасцігнуты. Окей. Ідзем дальше. Пока памылак, то, што робіць робот, я не бачу. Для мяне галоўнае, каб ён рабіў то, што я запраграмаваў, і каб гэта выглядала так, як я жадаў, так казаць, калі я вачыма буду глядзець. Наступная акцыя GLAD 25 сакавіка. Таймфрейм 4 часы. — 25 сакавіка. Уже ў маменце яно перабівала.
Але як гэта выглядае? М, Тут не зусім зразумела, на мой погляд, як яно бачыла гэтую здзелку 25 сакавіка. Магчыма, так. Опять же, гэтыя пікселі робот дакладна лічыў усё на глаз, не заўжды ціроўкі супадаюць на Trading View з тымі, што рэальна былі. Я маю на ўвазе, яны прыблізна супадаюць, графік будзе выглядаць прыблізна таксама, але гэтыя пікселі, магчыма, могуць крыху адрознівацца. Таму окей. І што адбылося далей? І далей 30 сакавіка была адкрыта сделка ў лонг 30 недзе здесь по цане 17.17. Тут 17.17. Прибыток был позначены 19.33. А стоп-лосс 16.78. О, выглядае, што гэта сделка атрымалася добрай не толькі і якога яна была закрыта 17 17. О, выглядае прыгожа, на мой погляд, што пасля некалькіх стоп-лосаў была закрыта сделка ID8 з прыбыткам. Што можна казаць? Крыху спрэчна гэты паттерн ці не? Вокам гэта цяжка распазнаць, але выглядае, што магчыма, што так яно і было. Плохо я показываю. Не, выглядае так, што да, што гэта ён і ёсць. І потым мы адкрылі і забралі прыбытак. Добрая сделка. Робот молодец. Наступная акция. CF. Так само 4 часы. Сигнал был 31 сакавіка. Але здесь на продаж. Што ўжо цікава. Здесь менавіта не зразумела, што ідзе куды. Але гэта не то. Не то. CF. Это Cotton, это не тое, што нам патрэбна. CF Industry Holding. Да. Зараз выглядае крыху лепш. І зараз 31 сакавіка паттерн быў знойдзены. Здесь відавочна, што адбываецца.
зразумела, што гэта тут. І пытанне зараз. Куды і калі. Быў адкрыты шорт па 132.16. $132.16. Стоп-лосс был 136.6. А take profit 110.06. 110.06. Приблизно так. І колькі мы пратрымалі гэтую пазіцыю? Не вельмі доўга, на жаль, як выглядае. 7 красавіка пазіцыя была закрыта по стоп-лоссу. Стоп. Стоп 136. Да. Таксама гэты пін-бар выбіў наш стоп. І потым сделка бы дайшла да take profit. Але выглядае на глаз добра. Добры паттерн. Не адразу крыху ніжэй была продаж. Гэта магчыма. І зараз не хапае толькі ID 9. Неяк так. Окей. Выдатна таксама могла бы добрая сделка. Потым ідзем далей. Наступная. Таксама 4 часы. Чацвёртага красавіка і 4 красавіка была адкрыта адразу. На продаж. Недзе тут быў перабіты гэты ўзровень. Таксама бачна і зразумела, што было знойдзена роботам. Пасля гэтага 7 было адкрыццё. Паттерн выглядае добра наогуле. Але можна ўжо бачыць, што мы атрымалі стоп-лосс. Але нічога. І 7 числа было открыто 42.61. Далее 43.62 стоп-лосс. И take profit 38.69. Окей. І трымалі, можна казаць, нядоўга. Напэўна, неяк так. Окей. Просто позначим ID. ID 10. Ну, паттерн окей. Паттерн нельга казаць, што магутны. Штосьці адбывалася. Спрабаваў прадаць робот, не атрымалася. Але калі глядзець у будучыню, то ўсё ж таки яно упала праз 2 месяцы. Па гэтаму таймінг выгадаць гэта цяжка. Наступная
сітуацыя таксама па гэтаму ж сігналу, але 4-10 была яшчэ адна спроба прадаць 4-10. І зараз. Але зараз цена была ўжо 43.76. Take profit был 39.81. И стоп-лосс 40 и 44,5. Окей, і гэтую пазіцыю мы трымалі до 30 красавіка. Пакуль не атрымалі стоп-лосс. Стоп-лосс мы атрымалі здесь. По суправаджэнню я карыстаюсь каналам Дольчана, хто не ведае. І просто подцягваю по максимуму или минимуму за апошнія 10 свечак, таму гэта недзе тут быў сработаны гэты стоп-лосс. Навогуле таксама выглядае добра пазіцыя, што быў паттерн, раз зайшлі, не удалося, яшчэ раз зайшлі, атрымалі і выйшлі. Нам толькі трэба дадаць ID. Выглядае так, што я, напэўна, увесь стрым магу глядаць сделкі, таму што гэта толькі 11. А за тыдзень робіцца каля 20. Час ужо скора сканчваць. Ці можа я паскорся, буду крыху хутчэй маляваць графікі. Наступны сігнал 4 часы на продаж 15 красавіка. Тут штосьці ці гэтая акцыя на пачатку выглядае як гэтая. 15 быў сігнал. На мой погляд, цяжка казаць. Дзе здесь сігнал на продаж. І выглядае як штосьці странное. И 17 числа была продажа. Шорт 17. Открыто по 4.3. Take profit 2.98. И 4.62. Окей. Выглядае як так. І мы трымалі яе доўгі час. До 6 мая.
Потым быў пацягнуты гэты стоп-лосс, недзе ён працаваў. Окей. Гэта выглядае як памылка. Некалі была знойдзена ў мяне памылка з індексацыяй баррел, таму, магчыма, гэта... Я не ведаю, магчыма, і не гэтая. Паглядзім, можа, калі больш такіх будзе крывых здзелак, тады штосьці зробім. Але зараз гэта выглядае як баг. 100%. ID12 запомніць як баг і адсачыць, што здарылася. Таму што здесь не выглядае ніяк як дывергенцыя. Трэба пазначыць. Наступную. Наступная гэта што? Это ў маі была нейкая здзелка, мы пазначылі на мінулым стрыме. Гэтую здзелку, да. А яна адкрылася, сігнал быў 24-го. Але не. Гэта ўсё ідзе пра красавік. 24 красавіка быў сігнал. Таксама вачыма можна знайсці, што першы бугор, адскок бугор, адскок лжывым прабіццём, і выглядае як можна купляць. Робот гэта і зрабіў. Ён адкрыў 30-го па 9.68. Цікава. — 9.68. Так. Тейк был 12.61. А стоп-лосс 9.27. Окей. Што здарылася? Што робот закрыў гэтую пазіцыю, калі 4 мая ён закрыў гэтую пазіцыю недзе здесь. Таму што павінна была быць 5-го справаздача, таму 4-го ён закрыў пазіцыю. Добры вынік. Гэта то, што я заўжды гавару, што перад справаздачай не варта адчыняць пазіцыі, і калі яна адкрыта, то можна яе закрыць. Робот малайчынка. Я 100% атрымаў бы гэтую пазіцыю на гэтым узроўні, атрымаў бы стоп-лосс. Таму ідзем далей. ВБ. Гэта ўжо дзённы таймфрейм. 1 мая быў сігнал. Да, бачна. Тут таксама бачна. 1 мая ўсё выглядае добра. І потым была адкрыта здзелка ў лонг
Яна была открыта 4 мая только. 4 мая 8:39. 8:12 стоп-лосс. И 9:62 тейк-профит. І, як зразумела, калі яна была закрыта по стоп-лоссу 15 мая, так яно і ёсць. Супадае. 15 мая быў стоп-лосс. Зараз трэба пісаць ID 14. Выглядае таксама зразумела, на мой погляд. Я магу вачыма разглядзець гэты паттерн. Ён быў. Потым праз выхадныя быў адкрыты лонг, і ён атрымаў стоп-лосс. Нічога дрэннага робот не зрабіў. Далей ідзем. Наступная акцыя таксама на дзённым таймфрейме. Сігнал адбыўся таксама 1 мая. Тут, праўда, не зусім бачна, але менавіта такі быў паттерн. У мяне ёсць як здвоены, так і адзіночная дывергенцыя. То есть мы глядзім на гэты бугор. Маленькі такі можна выкінуць. Так сказаць, што гэты бугор усё адно цэлае. І потым так. Выглядае не лепшым, але як ёсць. І потым 6 мая была адкрыта здзелка. 6 open 90.22. Take profit 115 з паловай. А стоп-лосс 85.14. І як можна заўважыць, калі быў стоп-лосс прыблізна здесь. Калі паглядзець у базу даных, тады ён быў 13 мая. Да, так і ёсць. Таксама не вельмі выразны паттерн. Магчыма, трэба пазбавіцца ад такіх паттернаў. Але гэта не выглядае як баг на мой погляд. Просто не лепшы паттерн. Але ён адпавядае, як гэта казаць, код апісвае як гэты не вельмі добры паттерн, так і вельмі добры паттерн. І выключэнняў з гэтых правілаў можа быць вельмі многа. Ідзем далей. Наступны графік. Так, на 4 гадзінах гэта было. Што можна казаць, паттерн адбыўся 5 мая. На продаж. Не ведаю. Сам выглядае неяк коміш. Камічна. 5 мая 4 часа
И цена приблизно такая же. Окей. То есть... Чому 5-го? Ми погляд, не крыва адбылося, што 5-го, але таксама гэта можа значыць, што крыху другія дадзеныя былі. То есть неяк так. Не, практычна ў гэты момент, таму што гэта ўсё робіцца ў лайве, выглядала як магчымы паттерн. Окей, гэта датычыцца то, што гэта работае ў лайве, і я бяру не закрытыя свечкі, а яшчэ адкрытыя. Таму гэта выглядае як паттерн. Окей, тут няма пытанняў. І далей што адбылося? Далей адбылося 11 мая. Быў толькі адкрыты шорт недзе тут по 21.79. Двадцать два 12 и 20-25. І неяк так выглядае, і мы трымалі не вельмі доўга, я думаю, до 20 мая. О, я так и выставил 20 мая. То есть приблизно здесь был стоп-лосс по подтягиванию этого стоп-лосса. Окей. Выглядае окей. Навогуле. D16. З маленьким прибытком робот закрыл эту сделку. Далее. Продажа, сигнал 7 мая. Неяк так выглядае. Тоже можна зразумець. Неяк выглядае, нельга казаць, што вельмі прыемна, штосьці адбываецца. Але гэты выпадак таксама падпадае пад дыверсіянства, і што адбылося потым? Потым 11 мая была адкрыта продажа. По 23.29. Потім 23.92. І take profit 21.24. Ну, що древно зробив? 21.24. И что не так? Стоп. 23.92. Что отбывается здесь? Что-то отбывается или криво? Спробуем еще раз. 11. Я открыл лонг, и тому я на все. Стоп.
23.92, 23.29 и 21.24. 21.24. Окей. Зараз. І колькі ми протрималі до 20 мая. Ну, приблизно так и есть. 20 мая был выбит стоп-лосс. По 47 на гэтым узроўні был стоп-лосс выбіты. Не полный минус, але палова приблизно убытку. Окей. Таксама паттерн зразумелы. ID 17. Выглядае добра. Не то, что здарылася стоп-лосс, а в тым плане, что паттерн зразумелы, вокам можно распознать. Так, 6 мая. Это то, что я не змог на папярэднім стриме разглядзець, что адбылася. Потому что штосьці не так. 6 мая. Ой, 6 мая. Вось што выглядае як один пік, потым доўгі другі і потым трэці. Мае сэнс. Мае сэнс, нічога не зробіш. Калі гэта так усё выглядае. Магчыма, трэба змяніць крыху паттерн. І потым была адкрыта пазіцыя 11. Я дрэнна пазначыў 11. Гэта 4 часы. Гэта было на дзённым графіку. Гэта ўзровень. Прыемна. Да, ўсё. Зараз выглядае добра. Першы пік, бугор, другі пік, які ніжэй. І ў маменце гэты ўзровень перабіваў гэты мінімум, што падкрэслівае лажывае прабіццё. І потым 11 мая мы адкрылі і атрымалі стоп-лосс. 186.25. Стоп-лосс 178.49. И тейк-профит 226.73. Окей. Открыли мы 11 и 14 атрымалі стоп-лосс. Неяк так. Окей. Нейкі дрэнны паттерн, але што датычыцца праграмы, праграма правільна разглядзела, але выглядае ён кепска. Тады трэба падпісаць ID 18. Стоп-лосс, окей. Няма ніякага багу. Гэта ўсё бізнес-логіка такая. Таму окей, ідзем далей. Наступны графік. Таксама дзённы сігнал. Сігнал быў 7.
Прыблізна так некалькі разоў, і потым была адкрыта пазіцыя куды і калі. Длинная позиция была открыта 11-го. Цена была 6.83. Стоп-лосс 6.55. И take profit 8.41. И мы трымалі гэтую пазіцыю один дзень, і яна закрылася па перасачэнні гэтага канверту. То есть яна не дайшла до стоп-лосса, яна закрылася амаль што 7.91 здесь. Вельмі добрая сделка. Калі трымаеш один дзень, адразу атрымліваеш take profit амаль што. Вельмі добра. Все, тады просто пишем ID. Прыемная сделка. Больше бы таких, что один день трымаешь и атрымліваешь адразу все. И апошняя сделка на сегодня, як я думаю. 20 сделок зараз это дастаткова для мяне. Навогуле робот добра ўсё робіць. Неверагодна, але факт. И идем далей. 4 мая на продаж. Да, выглядае на глаз. Добра выглядае. І што адбылося цікавага? Потым атрымалі мы стоп-лосс, відавочна. 12-го мы продали. 12-го, окей. И адразу атрымалі стоп-лосс. Могу пробачыць 37. 37.66. Стоп-лосс 40. 0.4. И take profit 32. Да, и адразу был стоп-лосс у гэты же день. Потому что свечка выбухнула наверх. Неяк высока. Але навогуле, калі б гэты паттерн далей был бы, то можно было продать недзе здесь яшчэ раз. И уже было бы добра. С коротким стоп-лоссом. Не, навогуле я задаволены, як усё робіць робот пакуль што. Быў знойдзены один баг, але я не ўпэўнены, гэта быў баг, я думаю, да фікса, таму гэта окей, астатняе ўсё добра. Але трэба яшчэ раз аглядзець гэтую сделку. Усё, на гэтым я развітваюсь. Жадаю усім добрага надвор'я, здароўя і да наступных сустрэч. Пока-пока.